Экономика – базис развития любого громадства. Менавіта таму галоўнай тэмай абласнога семінара стала сацыяльна арыентаваная мадэль, якую Беларусь будавала больш за 3 дзесяцігоддзі. Ідэалогія – гэта не лозунгі, а канкрэтная абарона чалавека працы, правоў грамадзян і тэрытарыяльнай цэласнасці. Именно идеология закладывает те идеи, которые двигают народные массы, защищают государство, наша территория, наше будущее. Мы видим, как активно работают на этом информационном идеологическом поле наши оппоненты, коллективный Запад, как активно они используют современные технологии в области прикладной психологии, формирования иллюзорных картин, образов. И наша задача как раз показать те современные подходы, которые используют против нас, и создать те инструменты, которые бы защищали наше общество против всех деструктивных сил и тенденций. Абмяркоўвалі і выклікі, як глобальныя карпорацыі і фінансавыя структуры спрабуюць разбурыць падмуркі, якія каваліся пакаленнямі. І як Беларусь супрацьстаіць гэтаму, захаваўшы стабільнасць і зразумелую будучыню для кожнага грамадзяніна.